Прывітанне, сябры. Амаль кожны ў горадзе ведае, калі з'явіўся першы трамвай. А вось калі ў Віцебску запрацаваў вадаправод, думаю, ведаюць не ўсе. А гісторыя яго ўзнікнення даволі цікавая. Дарэчы, кантора вадаправода размяшчалася на першым паверсе новага дома Ціханавецкага па сучасным адрасе вуліца Крылова, 3. Вядома, спачатку гараджане карысталіся рачной вадой з Двіны і Віцьбы. Прыгадаем успаміны жыхара Пятра Трубнікова. Деревянная бочка с широким четырехугольным отверстием на верхней боковой стороне, закрытым деревянной крышкой, обернутой тряпкой, чтобы вода при движении не выплескивалась, с небольшим круглым отверстием сзади, закрытым деревянным шпунтом вместо крана. Водовоз при движении сидел прямо на переднем краю бочки. Воду водовозы брали обычно из Двины или Витьбы. Они выезжали прямо в реку на мелких местах, а зимой к прорубям во льду. Развозили они воду в количестве по договоренности с жителями по счету ведер. Описанный способ снабжения заставлял жителей экономить воду, но и сама вода не могла быть чистой. Але ў 1892 годзе гарадская камісія заключила дамову з інжынерам Александром Глінскім, падпалкоўнікам Вікенціем Глінскім і дваранінам Феліксам Ціханавецкім, якія за свой рахунак і рызыку абязаліся пабудаваць вадаправод з усімі збудаваннямі для забеспячэння Віцебска вадой з Двіны. За гэта ад горада яны атрымалі зямельны надзел. Да таго ж, Ціханавецкі і Глінскія атрымалі выключнае права на валоданне вадаправодам на 60 год. Месца для вадаправода выбралі ў раёне Пескаватык, непадалёк ад Чорнай Траецкай царквы. Вадаправод рабілі па чарцяжах інжынера Вейганда і гарадскога архітэктара Кібардзіна. Вада з Двіны закачвалася да машыннага аддзялення вадапад'ёмнай станцыі, а ад яго ішла па трубах па вуліцах, а ўжо ад гэтых труб адыходзілі бакавыя адводы да жылых дамоў. На вышэйшай кропцы горада, на плошчы Магілёўскага рынка, была ўсталявана воданапорная вежа. У снежні 1894 года камісія прыняла вадаправод, а са студзеня 1895 ён пачаў працу. Дзякуючы вадаправоду ў Віцебску з'явіліся фантаны. Адзін на губернатарскім бульвары перад губернатарскім палацам, а другі каля гарадской думы. Зараз гэта сквер Маяковскага. Апошні аднавілі, і сёння ён радуе вокала гараджан. До сустрэчы, сябры!